Сваю гісторыю гарадскі сад у Брэсце пачынае з 1835 года, калі на гэтым месцы было створана цудоўнае месца для адпачынку гараджан і гасцей горада з алеямі экзатычных дрэў, маляўнічымі кветнікамі, артызіянскай свідравінай, вада ў якой лічылася гаючай. А яшчэ тут заўсёды ў сезоны граў духавы аркестр, праходзілі гастролі знакамітых артыстаў. Так было да пачатку Вялікай айчыннай вайны. Потым месца стала спецыяльнай тэрыторыяй і з цягам часу ад былой велічы мала што засталося. Цэлыя пакаленні брэстаўчан памятаюць толькі агароджу вакол гэтага месца і дзікую расліннасць на тэрыторыі. Пры абмеркаванні канцэпцыі святкавання тысячагоддзя горада над Бугам і ўзнікла ідэя аднавіць гарадскі сад у такім выглядзе, які быў некалі пры яго стварэнні. Когда лет 7-8 назад стал обсуждаться вопрос подготовки города к тысячелетию, а если быть более откровенным, это в 2010 году началась эта тема обсуждаться серьезно, да? Предполагались различные форматы новых строек, форматов реконструкций. Выкристаллизовывалась идея все-таки вернуться к историческим корням. Эту идею полностью подхватил наш архитектор. Мы даже не предполагали, что он станет таким объектом по сердцу, по душе. И то, что мы сейчас имеем, конечно, только начало городского сада. Адным з цэнтральных месцаў гарадскога сада цяпер стане камень, апаясаны ланцужком з беларускім арнаментам. Лічыцца, што раней гэта быў цэнтр старажытнай сілы і сюды прыходзілі людзі, каб атрымаць ад яго зарад бадзёрасці і здароўя. А яшчэ зноў з'явілася бяседка літаральна такая ж, як і ў 19 стагоддзі, дзе, як і раней, будзе іграць духавы оркестр. Место древнее, да, все-таки первые воспоминания еще Шпилевского о том, что здесь находились капища. Хотелось как-то вот эту тему все-таки сохранить и вот каким-то символом, да, в центре парка поставить. Поэтому, ну, такой славянский символ, камень, значит, капище. Вот. А почему пояс? Потому что все-таки, конечно же, хотелось обозначить какую-то белорусскость, да, поэтому, ну, есть слуцкий пояс, а почему не сделать берастейский пояс? Гарадскі сад на сёння – гэта толькі першая чарга аўтэнтычнага аб'екта. Расчышчана велічная плошча да самой набярэжнай, дзе ўжо ўсталяваны некаторыя малыя архітэктурныя формы. Але канчатковай канцэпцыі, як гэта будзе выглядаць, увогуле пакуль няма. Далучыцца да рэалізацыі праекту спецыялісты заклікаюць усіх жадаючых. Это только первая часть вот этой верхней террасы городского сада. Подошли набережной тоже к улице Ленина, в створу Ленина. И сейчас вот стоит задача, и нужно найти интересную, достойную идею, как поженить городской сад и набережную. То есть у нас в задумках сегодня проектируется ЗАГС, дворец бракосочетания, вот в районе вот спуска Ленина. Но не найдена пока концепция, какой будет набережная вот при спуске из городского сада. Юрий Пешур, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».